пытанне ў тым, як забяспечыць сваю бяспеку. Та ты ж беларус. Які беларус? Ну ты што, кінься ты. Сапраўды, у тых, хто з'ехаў, ёсць прэтэнзіі да тых, хто застаўся, і у тых, хто застаўся, ёсць прэтэнзіі да тых, хто з'ехаў. Беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца. І слухайце, а давайте-ка мы наш западны бізнес будзе тут рабіць і на ўсход. Вау! За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і не пабаюся гэтага слова дзесьці нават намацаваць гэтую ідэю мы сёння будзем з маім госцем, палітолагам, экспертам па нацыянальнай бяспецы Алесем Казаком. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Ты так класна акцэнт на вот нацыянальнай, ды і на намацваць таксама даў нормально. Ну тым больш, што ўсё ж таки эксперт па нацыянальнай бяспецы. Алесь, а наколькі ўсё ж таки нацыянальная ідэя важная для беларусаў, калі падыходзіць і разглядаць гэтую тэму з пункту гледжання нацыянальнай бяспекі? Ну глядзі, я яшчэ раз паўтаруся, то яшчэ казаў не так даўно, такое класнае пытанне. Калі няма ідэі, ідэя яна як такі моцны якарь на гэтым агромным караблі. А свет навокал гэта або штиль, або шторм. І калі гэтага якаря ў выглядзе гэтай ідэі няма, то ўвесь гэты карабель будзе кідаць па ўсім моры, то туды, то сюды. Калі будзе якарь, тады ёсць шанец з гэтым справіцца, вытрываць і перамагчы. Глядзі, ну а гэты якар у беларускага грамадства, у беларускай нацыі, у беларускага этнаса, ён ёсць ці нема? Таму што шмат хто кажа, што да гэтага часу беларусы там не сфармулявалі сваю нацыянальную ідэю. Іншыя кажуць, што как бы яна была сфармуляваная, а мы пра яе забыліся, там расфармулёўваем уже там ці яшчэ што-небудзь. Ты вот як лічыш, яна у нас ёсць, нема, ці вот у якім стане ў гэтай сітуацыі? Ну глядзі, калі мы глянем на нацыянальную ідэю не з такого больш філасофскага або там гістарычнага пункту погляду, а з палітычнай, да, то палітыка гэта і палітычны... Зараз ён перайдзе да пытання фармавання палітычнай нацыі. Хорошо, не, уже не настолькі. А можа, дык вось, вяртаючыся, палітыка гэта штука вельмі зменлівая і дынамічная. І нацыянальная ідэя, яна можа крыху пайсці туды, сюды, крыху больш стаць больш шырокай, або наадварот вузкай, яна можа змяняцца. Але праз доўгі час гэтая нацыянальная ідэя, пра якую, ну, пакуль што мы, я так разумею, кажам, у даволі абстрактнай форме, прыватна на мою думку, яна была, разумееш, як то кажуць, не для ўсіх. Яна была даволі такая выбарачная, такая, ну, глядзі, вось той же Савецкі Саюз, да, вось я магу даваць розныя прыклады сярод сваіх знаёмых, сярод той же там самай сямейнай сітуацыі, гэтак далей, да. Чалавек мог нарадзіцца у Берасці, паехаць служыць у войску на далёкі ўсход, жонку знайсці там, не ведаю, са Свердлоўска якога-небудзь у тыя часы, і потым напрыканцы свайго жыцця вярнуцца на Берасцейшчыну. Яно вось такое вось раскіданае. І, напэўна, пытанне таго, якія дранікі рабіць, яно заставалася, да, недзе там унутры ў сям'і. Але ці ў чалавека, пажыўшаму ў такіх умовах, было да нацыянальнай ідэі, я не ўпэўнены. І таму я кажу, што это даволі такая адасобленая рэч. Яна ёсць не ва ўсіх. Да? Я памятаю
часы там до 20-го году, калі людзей з чырвона-белымі сцягамі было мала, або яны былі ў сваім такім згуртаванні. То бок гэта было даволі такое эксклюзіўнае асяроддзе. Але разам з тым, калі хтосьці хацеў прыяднацца вось і зразумець, то яму адпаведна дапамагалі, падтрымлівалі, падказвалі, што гэта як, і было вельмі шмат культурніцкіх ініцыятываў з гэтым звязана і гэтак далей. І таму, напэўна, бліжэйшая фармулёўка, прынамсі для мяне, будзе ў тым, што нацыянальная ідэя такая, якая патрэбна беларусам, яна толькі фармуецца. І нацыянальная ідэя, якая б адпавядала гэтаму часу, які зараз пануе у нас у гэтым шторме, да, як я сказаў. Але па вялікім рахунку гэтая мне б хацелася, каб гэтая ідэя была вельмі такой інклюзіўнай для ўсіх, для кожнага. І вось вельмі класна, што ёсць кнігі, ёсць праекты, да, дзе можна запрасіць кожнага, дзе можна там пасварыцца за нацыянальную ідэю, задумкі. Бо я часам вельмі шмат машыны езджу, я уключу ідэю X, паслухаю каго-небудзь, з кім ты размаўляеш, не буду тыкаць пальцам. І я такі думаю, ну як ты мог такое сказаць? Ёсць у цябе сорам, каб такое казаць. І часам гэта нават мои добрыя сябры. Але, Алесь, шмат накідаў ты мне таких зацепак, да чаго можна дачапіцца, але давай пачнем вот ўсё ж таки з гэтых тваіх словаў про тое, што ты, праўда, чамусьці узяў менавіта гэты адрэзак часу савецкі за Савецкім Саюзам, кажучы, ну вот нарадзіўся ў Берасці, паехаў служыць куды-нибудь умоўна на Камчатку, потым дзе-нибудь по дарозе спыніўся у Свердлоўску, а там сустрэў дзяўчыну, ажаніўся, потым глядзіш дзе-нибудь у Ташкенце, яны працу знайшлі і пажылі пэўны час, а потым на пенсію вярнуліся ізноў у Беларусь. Дзе ж тут такая нацыянальная ідэя? Слухай, у такой сітуацыі жылі усе прадстаўнікі, не будем браць нацыянальных меншасцяў Расійскай Федэрацыі, але 15 рэспублік, якія ўваходзілі ў Савецкі Саюз так званы. Чамусьці з ідэнтыфікацыяй сябе, з самасвядомасцю, з прытрымліваннем нейкай ідэі і нацыянальных каштоўнасцяў не было праблемаў ні у грамадзянаў краінаў Балтыі, ні у большасці грамадзянаў Сярэдняй Азіі і Каўказа, і ва Ўкраіны нават, калі ўжо на тое пайшло, хаця там мне і украінцы самі казалі, што ў нас таксама хапала вот такога, неважно на каком языке і ўсё астатняе, але чаму беларусы вот больш за ўсіх такія, што нам вот как-то вот не да нацыянальнай ідэі, элітарная штучка такая. Вось. І мне ёсць сябра, які абсалютна не верыць у такую штуку па назвай менталітэт. Ну, дарэчы, палітолог, я яго вельмі шаную і паважаю, і мы вельмі доўга дэбаціравалі пра тое, што такое менталітэт, і дайшлі да такой высновы, што гэты менталітэт яго ў пэўнай ступені можна фарміраваць. Фарміраваць у грамадстве, той бок, ну, таксама як ствараюць розныя там, напрыклад, розную прапаганду. Вось, да? Можна зрабіць такую прапаганду хатаскрайніцтва. Можна зрабіць прапаганду актывізму, што это модна, круто, класна. І за кошт того, як калі пойдзем у тую гісторыю, у Беларусі вынішчалася культурная прастора, і гэты беларускі нацыянальны код, вот можем это нават так назваць, быў вельмі цяжкі грунт для того, каб пабудаваць такую вось нацыянальную ідэю менавіта беларускую. І мабыць, было б увогуле правільна, каб мы, я выбачаюся, што я пакірую, але я так скажу, каб мы пачалі размову з этого манументального пытання, што, на мою думку, беларуская нацыянальная ідэя. Я сам сабе яго задаў толькі што, таму я зараз сам на яго і адкажу. Бач, мне за язык не трэба цягнуць.
А перад гэтым мы не будзем задаваць сабе пытанне, беларусы як нацыя сфармаваліся ці не ўвогуле? У працэсе. Ага. Я лічу, што ўсё ж такі у працэсе. Можа, не ўсё атрымоўваецца, або атрымоўваецца не так, як выдумалі сабе вялікія інтэлектуалы беларушчыны. Але разам з тым мяркую, што ўсё ж такі патроху гэты працэс ідзе. І ведаеш, і думаючы пра тое, што з гэтай вось беларускай нацыянальнай ідэі, я крыху песімістычна гэта скажу. Але, мабыць, усё ж такі гэтая беларуская ідэя, яна у адсутнасці компаса. Ведаеш, у розных там краінах, нацыях ёсць компас, які там на святую зямлю паказвае, або там на захад, на ўсход, там бліжэй да тых, бліжэй да тых. Беларускі компас, ён хутчэй за ўсё паказвае так вось уніз. Да? Мы вяртаемся ў тутэйшых, мясцовых. І я не магу до конца сказаць, што это дрэнна, бо это хутчэй за ўсё, на маю думку, дало магчымасць перажыць, ператрываць розныя гэтыя вось неўзгоды. Да? Тое, што адбываецца. Вось ва ўкраіне гэты компас быў. Ва ўкраіне, зноў жа, калі мы вернемся ў пытанні майданаў і апошняе, скажем так, бліжэйшае, або мы вернемся ў 14-й год, то паглядзі, я нават сваім студэнтам пытанні задаваў, мы разбіралі, параўнанне рабілі украінскага 14-го года і беларускага 20-го. Я кажу, гаспадарства, а ў чым розніца? Яны сидзелі, так, можа, з паўгадзіны, можа, болей. Я кажу, даю падказку. Загугліце фоткі з пратэстаў. Ну, загугліце. І яны загуглілі, і яны кажуць, ага, бо кіеўскія, украінскія пратэсты мелі выразную геапалітычную вось такую фарбу. Да? Яны кажуць, а вось паглядзіце, там цэлая куча сцягоў еўразвязу. Вось яны хацелі у Еўропу, яны хацелі... Вось ім да той супольнасці было бліжэй да той канцэпцыі жыцця, чым да той усходняй, да той расійскай. Гэта было іх вызначэнне, гэта была іх ідэя туды ісці. А ў Беларусі быў пратэст супраць Лукашэнкі, супраць выбараў, вынікаў выбараў. І ёсць пэўныя дыскусіі адносна вынікаў выбараў, ці гэта выбары былі за канкрэтнага кандыдата, ці супраць таго вусатага кандыдата. І я ўсё ж такі мяркую, прыватна мне бліжэй, што это было больш супраць. І мы памятаем тыя словы, калі казалі пра тое, што ну, трэба з Пуцінам размаўляць, каб ён там Лукашэнку вразуміў, Лукашэнка сыходзь. Канешне, з перспектывы 6 год гэта выглядае зусім інакш. Мы бачым, як пайшла гэтая гісторыя, куды мы пайшлі з гэтым усім. І вось яно, той бок не было канкрэтнай ідэі. І казаць пра тое, што гэта, напрыклад, нацыянальнае адраджэнне было ў 20-м годзе, я б не рыскнуў. Гэта была спроба або набліжэнне да гэтага. Той бок людзі намагаліся наблізіцца да беларускай гісторыі, да таго, а чаму пагоня, а чаму чырвона-белы сцяг, а чаго гэта пайшло, куды гэта ўсё кіруецца, у які бок, да чаго мы можам прыйсці. Але была пэўная частка, прынамсі на самым пачатку, для которых чырвона-белы сцяг быў сцягам пратэсту, а не гісторыі, ідэі, канцэпцыі і чагосьці шмат большага. То бок, умоўна кажучы, калі на пачатку вось гэтых пратэстаў беларусы і пераважнай большасці ўзялі чырвона-белы сцяг у рукі выключна на знак пратэста, бо хадзіць ужо, як раней, яны да 9 жніўня хадзілі, трымаючы в адной руцэ БЧБ, у другой ЧЗ, яны ўжо не маглі. Пасля таго, як ім надавалі Кухталёву ў аўтазаках пад чырвона-зялёным сцягам, з аднаго боку. І то бок, але калі от на гэтым этапе гэтыя пратэсты пад чырвона-белым сцягам
без усялякай сімволікі там сцяга Еўрасаюза там ці яшчэ якога-небудзь, умоўна кажучы, гэта азначала па вот тваім меркаванні, што гэта сведчанне таго, што беларусы імкнуліся не вызначыцца там з нейкімі геапалітычнымі выбарамі, паказаць, куды там компас глядзіць за межамі там краіны, а разабрацца ўнутры гэтых межаў краіны. То есть разобраться не то что с собой, а менавіта з сітуацыяй унутры краіны і разобраться з тымі сіламі, якія не даюць унутры краіны развівацца. Ну вось кажу, зноў жа мы вярнуліся да компасу, да? У беларусаў яна і была, гэта можа і наш таксама з табой добры калега Вардамацкі пацвердзіць, былі лічбы пра тое, пра геапалітычныя арыентацыі беларусаў, як бы і туды і сюды нармальна. Я табе магу даць вельмі класную гісторыю. Да нас прыязджаў калісьці былы рэгіянальны шэф адной фірмы, не будзем рабіць рэкламу, якая пасля распаду Саюзу намагалася будаваць бізнес у Беларусі, дарэчы, на заводзе «Гарызонт». І гэты шэф фірмы, яму там кінулі пытанне, а чаму не атрымалася? Ён кажа, ну вы разумееце, мы вось прыехалі, мы прыходзім і кажам, шановное господарство, у нас есть такая идея, вот наши чертежи, давайте у вас мы тут у Мінску на Гарызонце будем рабіць гэтыя телевизоры и продавать по ўсёй усходняй Европе. Ну, классное место у вас, добрая инфраструктура есть. Они кажут, ну, давайте поспробуем. Зрабілі пару пилотных телевизоров. И пришли с высшего руководства и сказали, а это что за круглые телевизоры? У нас будут только квадратные. И все. Таму яны сышлі, гэтая вядомая фірма, і яны з'ехалі ва Украіну. И в Украине клепали эти телевизоры. Круглые. И вот яна як бы праблема. То бок Беларусі і беларусам прапанавалі, слухайце, а давайте-ка мы, наш западны бізнес будзе тут рабіць і на ўсход. Мы вяртаемся, зноў жа, ведаеш, в нашым рэгіёне амаль кожная краіна любіць называць сябе этим мостом паміж захадам і ўсходам. Я б пра гэта дыскутаваў. І менавіта вось беларусам это таксама прапанавалі, і колькі разоў было розных прапановаў, і колькі ідэй розных было, але беларусы ўсё ж такі трымаюцца свайго вось рэгіёна, не тое, што хата з краю, але моя хата паміж. Я вот тут вот буду ціхенька, я тут неяк там ператрываю, чарка-шкварка, інша марка, нармальна. Беларусы даволі працяглы час паказвалі сваю надзвычайную здольнасць да адаптацыі у любых сітуацыях і ў любых умовах. Глядзі, нават калі людзі не могуць зарабіць літаральна на сваі па 500 на Гродзеншчыне і Берасцейшчыне, што бралі? Куплялі Volkswagen, Passat, Універсал, дызель і рабілі ўсё, што трэба. Можна? Можна. Але давай трошку працягнем. Калі сапраўды на пачатку гэта быў сцяг пратэста і жыве Беларусь, яны таксама на знак пратэста крычалі, а не таму, што гэта нешта для іх увасабляла, то, як мне шмат хто казаў, ну добра, па першым часе, але потым яны пачалі цікавіцца, а што за сцяг, адкуль узяўся, а што азначае, а што за ім стаіць, а пагоня, а што за жыве Беларусь і гэтак далей. Потым мы прыгадваем дваровыя сустрэчы. Вау! Так мы ж, оказывается, не толькі тут у лапцях і некуды вот тут вот бедныя няшчасныя ўсё пром і пром сваю крыўду. Мы ж падворшай-то гэтым-то маглі настраляць. І ўсё астатняе там з цікавасцю адкрывалі для сябе там і беларускую музыку. 3 чарапахі. Вау, вольскі клас. Гімн пратэстаў. 23 гады напісаны перад 20-м годам да гэтага. Усё астатнія гісторыкі, літаратары, тэатры адкрывалі. Мне потым казалі, бачыш, якая цікавасць да ўсяго нашага, свайго, беларускага. Гэтую ўсё ўжо пасту ў цюбік назад не запхнеш. Ці атрымала гэта працяг? Ці стала гэта, на твой погляд, усё ж такі абуджэннем нейкай
нацыянальнай цікавасці, пэўнага нацыянальнага там гонару, годнасці і ад шліфовкі ідэнтычнасці, ці паста ў цюбік назад была запхнутая? Паста ў цюбік не была запхнутая, яна была выкінута. Я працытаваў таго, каго ты ўзгадаў з гэтай пастай і цюбікам. Яна сапраўды была змецена з гэтага стола, прынамсі намагаюцца, але ўсё ж такі крыху не выйшла. Але зноў жа, гледзячы праўдзе ў вочы, людзі, якія мелі ў сабе гэтую свядомасць, гэта быў яшчэ мацнейшы імпульс, яны з гэтым усім засталіся, набылі для сябе новае, узялі новыя людзі, якія гэтым зацікавіліся, супер, класна. З'яўляецца новая генерацыя маладых там палітолагаў, гісторыкаў і гэтак далей. Гэта таксама добра, супер, класна. Але гледзячы праўдзе ў вочы, ёсць вельмі вялікі адсотак тых людзей, якія зараз гэта засталося недзе з імі, як тая вось гісторыя, але зараз пытанне зусім у іншым. Пытанне ў тым, як забяспечыць сваю бяспеку, напрыклад. Калі, напрыклад, вось дроны лётаюць над галавой, пра што мы літаральна нядаўна размаўлялі. Або вось у мяне праца ёсць у Польшчы, трэба яшчэ дзіцёнка у дзіцячы садочак адправіць, у школу другога дзіцёнка адправіць, можа машыну новую купіць. Бок такая бытавуха пачынаецца, да? І калі ты займаешься бытавухай, табе не тое, каб вяртацца ў пытанні гісторыі, літаратуры, вялікіх беларусаў, колькі беларуская земля вядомых людзей нарадзіла і гэтак далей. Але потым, калі ў цябе ўжо ўсё на сваіх месцах, усе працы працуюцца, усе дзеці ходзяць у школы і ў дзіцячыя садкі, тады ўжо, канешне, можна вяртацца ў гісторыю, вывучэнне гэтай гісторыі. Той бок адбыўся пэўны, на маю думку, рэгрэс, але гэта не значыць тое, што гэтае зерне з гэтай глебы дзесьці знікла. Я мяркую, што яно ўсё ж такі засталося. І зноў жа, не так, як бы хацелось бы вялікім беларускім інтэлектуалам. Яно ўсё ж такі знаходзіцца ў людзях. І нават тыя людзі, якія, там, не ведаю, у каментарах або у бары, або ў рэстаране кажуць: ух, гэтая беларуская там палітыка, там зянонаўцы з ціханоўцамі там б'юцца, сварацца. Але ўсё роўна гэта ж застаецца ў іх фокусе. Яны ўсё роўна на гэта звяртаюць увагу, яны там нешта чуюць, ім гэта неабыякава. Той бок тое, што адбываецца, ўсё роўна недзе там знаходзіцца. Або тыя, хто кажуць: а вось мы змагаліся ў 20-м годзе ці там пасля 20-го, яно таксама засталося. Або а вось у мяне там не атрымалася, я ахвяра рэпрэсій, але чалавек усё роўна разумее, што было, навошта, чаму і гэтак далей. Яно ўсё роўна крыху застаецца ў гэтых людзях. Канешне, ёсць адсотак, які было і прайшло. Такія ёсць, зноў жа, праўдзе ў вочы. Але я не мяркую, што гэта усе або абсалютная большасць гэтага. А мы зараз вось гэта вот пра ўсё кажам з пэўнай доляй, безумоўна, ну как бы шкадавання, але з пэўнай доляй аптымізма датычна тых, хто з'ехаў, ці ўвогуле агулам пра ўсіх беларусаў? Цяжка сказаць. Я тут пагаджуся якраз такі з думкай пра тое, што вельмі страшны падзел на тых, хто засталіся ў Беларусі, і на тых, хто з'ехаў. Я это кажу, скажем так, як вонкавы назіральнік за гэтым усім. І сапраўды у тых, хто з'ехаў, ёсць прэтэнзіі да тых, хто застаўся, і у тых, хто застаўся, ёсць прэтэнзіі да тых, хто з'ехаў. Той бок, узнікаюць пытанні ад адных да другіх: а чаму вы там не змагаецеся, а мы тут вам дапамагаем звонку, а вы там рабіце ўнутры. А другія кажуць: а чаму это мы тут павінны нешта рабіць пад страхам рэпрэсій, а вы там сидзець у спакоі. Той бок, такі пэўны сацыяльны канфлікт. Але разам з тым, да таго моманту, пакуль існуе выказванне: заходзьце на нашыя старонкі праз VPN і каментуйце, калі гэта для вас бяспечна, то мы кажам пра тых людзей, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі і цікавяцца ўсім тым,
што пішуць незалежныя медыа, тым, што пішуць літаратары розныя, тым, што пішуць гісторыкі. То бок яны ўсё роўна кранаюцца гэтага контенту і гэтай прадукцыі. Таксама да пытання, можа быць, у звязку з гэтай тэмай з'ехаўшых, той, хто быў вымушаны з'ехаць, ну, а хто, можа, скарыстаўся момантам, але тым з той ці іншай нагоды вялікі міграцыйны такі вось выезд з Беларусі. Беларускі эксодус. Да, такі адбыўся. Ёсць такое меркаванне, што калі з краіны з'язджае 10 ці болей адсоткаў ад агульнай колькасці насельніцтва, то гэта прыводзіць краіну да мяжы нацыянальнай катастрофы. З пункту гледжання нацыянальнай бяспекі, як ты ставішся? Я не ведаю дакладна, як там падлічыць, колькі з'ехала, ці можна казаць, што ўжо 10, а то можа і болей нават адсоткаў з'ехала, таму што лічбы розныя. Яшчэ 2 гады таму Лібер казаў, што з'ехаў 1 мільён, а з улікам таго, хто з'язджалі да гэтага, хто працягвае з'язджаць, то тут лічбу можна розную накруціць. Але ці бачыш ты вот у гэтай вялікай міграцыйнай хвалі пагрозу? Ці наадварот шанец? Беларусы з'ехалі не толькі у Еўропу. Пэўная частка з іх з'ехала і ў Расію, і ў Казахстан, і ў Кітай, гэтак далей. І таму, меркуючы па тых дадзеных, што таксама Лібер казаў, звычайна гэта базіруецца на гэтых афіцыйных звестках з розных краінаў, колькі выдадзена гэтых відаў на жыхарства і гэтак далей. Ёсць думка, што з'ехала нават крыху паболей, чым 1 мільён. Але, зноў жа, не буду з'яўляцца першай крыніцай гэтых выказванняў. І зноў жа, не назіраецца нейкага глобальнага калапса таго, што адбываецца ў Беларусі. Той бок, зноў жа, не трэба казаць пра тое, што вось з'ехалі з Беларусі, Беларусь там загібаецца зараз. Не. Беларусь намагаецца ператрываць гэтую сітуацыю. Таксама праз завоз розных мігрантаў на тое, каб яны працавалі. Мільёна мігрантаў пакуль што не назіраецца ў Беларусі. І не мяркую, што зноў жа будзе. Але сістэма працуе, заводы працуюць, і нейкай крытычнага абвалу пакуль што не назіраецца. Ці гэта шанец, ці пагроза? Гэта залежыць ад таго, як беларускае грамадства будзе, беларускае грамадства за мяжой будзе паміж сабой узаемадзейнічаць. Той бок, можна пабудаваць вельмі моцную замежную дыяспору. Мы бачым, давай без канкрэтыкі, прыклад розных краінаў, якія па ўзроўню ідэнтыфікацыі там, не ведаю, з маёй краіны, а ці можа нават з майго гораду, а можа тыя краіны, якія ведаюць там да 5-го калена родзічаў, а можа ты мои родзічы яшчэ, яны трымаюцца разам, ствараюць такія мафіі, у добрым значэнні гэтага слова, канешне, і адзін аднаму дапамагаюць. У мяне ёсць прыклады такіх вось краінаў, выдатна трымаюцца вось з сабой армяне. Класны прыклад. Ізраіль са сваёй гісторыяй, але таксама трымаюцца. І гэта, я б сказаў, крыху вяжацца з наступнай думкай, якую б я хацеў сказаць. Ці гэта беларуская нацыянальная ідэя павінна быць эксклюзіўная ці інклюзіўная. І розніца паміж гэтай эксклюзіўнасцю і інклюзіўнасцю яна ў наступным. У цябе бабуля беларуска, да? Яна была ў Беларусі, да? Пэўны час там жыла, нарадзілася там, то ты ж беларус. Не важна, што ты ўсё жыццё ў Штатах, нарадзіўся ў штаце любым, але у цябе ж бабуля беларуска. Яна там крыху пажыла, значыць, ты беларус.
вот это вось гэты прыклад інклюзіўнага, калі шукаем хоць одну маленькую дробязь, якая будзе спалучаць вось гэтай гісторыі рэгіёна. Мне заўсёды вельмі улыбала, калі падчас першых выбараў Трампа пачалі казаць, а ў яго там зяць, і там вы паглядзіце, або раз на нейкі час з'яўляецца ў медыа, вось яны вядомыя беларусы там, або з беларускімі каранямі, Warner Brothers, таксама вось яны адсюль пайшлі, і вельмі шмат такога. Апошняе, што было, як я ўжо казаў пра Ізраіль, колькі ізраільскіх палітыкаў або важных дзеячоў культуры і палітыкі ізраільскай нарадзіліся ў Беларусі. Вернемся до того, каго прызначылі шэфам Масаду, літаральна. Пачаў сваю місію, службу пару дзён таму. Вось, і гэта такі інклюзіўны падыход. А вось казаць пра тое, што ну цябе там хіба што хтосьці в роду был не па беларускай крові, таму ты ўжо не беларус. І вот это вось насамрэч пагроза для беларускай вось гэтай супольнасці за мяжой. І калі беларусы будуць падыходзіць да гэтага вельмі так інклюзіўна і шукаць беларускія карані сярод сваіх сяброў знаёмых у розных краінах, у Нямецчыне, у Польшчы той самай. Я магу па сваім досведзе сказаць, мне вельмі шмат сяброў, з якімі мы размаўляем, і выходзіць такая думка, ну так у мяне маці на Гродзеншчыне нарадзілася і там жыла. На маім месцы працы у Гданьскім універсітэце вельмі шмат з кім размаўляеш, і сярод калегаў, з якімі я кожны дзень амаль бачуся. Яны кажуць, да, у мяне там маці адтуль, або а ў мяне там цёця моя была там настаўніцай у той-то школе там і там. І гэтых каранёў вельмі шмат. І, напрыклад, Польшча ў гэтым і палякі ў гэтым кантэксце, яны не баяцца такога. Яны кажуць пра тое, што ў нас карані адтуль. Гэта, канешне, звязанае там з іншымі падыходамі да разумення гісторыі, але тым не менш. І калі вось, зноў жа паўтаруся, будаваць так, што ты свой, а давай я табе дапамагу, а давай падтрымаю, а давай нешта зробім, такую не сіцылійскую мафію, а такую давай лошадскую мафію або серабранкаўскую мафію будаваць. Это можа быць ключ да поспеху. Но я тебе скажу, что беларусы можа быць унікальныя ў тым, што і даже вот у гэтай пабудове можа быць два маркеры, назовем гэта так. С аднаго боку вось па крыві, па нейкіх па каранях, што вот у цябе бабуля, а дзе-то там побач пастаяў з беларусам, ужо беларус. З другога боку, неяк Зміцер Дашкевіч мне сказаў такую фразу, што беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становяцца. І гэта другі падыход. Але тут мы падыходзім да пытання беларускасці. Наколькі гэта важна, наколькі гэта трэба, наколькі гэта можа цэментаваць. А я, дарэчы, пагаджуся з тым, што вось станавіцца беларусам, вялікі сябра Беларусі. Гучыць, класна. Але сярод былых беларускіх палітыкаў, а зараз ужо там гісторыкаў, літаратараў вельмі шмат, хто нарадзіўся далёка па-за межамі Беларусі, але з'яўляюцца менавіта вядомымі, слаўнымі беларусамі. І зноў жа мы вяртаемся ў тое, з чаго мы пачалі. Савецкі Саюз там нарадзіўся, сустрэў Свердлоўска і гэтак далей. І гэта якраз такі не замінае, каб быць такім беларусам па прызванні. Але вось я так зараз як размаўляю, то думаю, наколькі з гэтага можна зрабіць такі брэнд. Ну а чаму? Прыняць у беларусы? Пахрысціць у беларусы. Ну, ці пахрысціць. За пэўныя заслугі. Але вот за што? Каго там, типа там, на якой падставе можна прыняць, хрысціць у беларусы?
Ну слухай, ёсць шанец напісаць наступную кнігу і ёй напісаць інструкцыю, ведаеш, такі чек-ліст. Заданаціў, там ёсць, не любіць цябе дзяржаўная прапаганда, ёсць і гэтак далей. А калі без жартаў, то ведаеш, як гэта крышталізуецца ў грамадстве. Напэўна, шмат беларусаў-мігрантаў, якія шмат год жывуць у той же самай Польшчы, яны могуць са свайго досведу сказаць, калі яны размаўляюць, напрыклад, з тымі ж палякамі, і ў нейкі момант польскія сябры кажуць: ой, ты ў нас не госць, ты ў нас свой, ты вот наш, ты вось ужо там свой, да? І калі нейкі чалавек, не звязаны з Беларусю, уже ўспрымаецца грамадствам настолькі як свой, ёсць такая сацыяльная апрабата адносна яго. Ну, чаму б не? Ведаеш, можна так каго заўгодна ўпісаць у беларусі. Можна гэтым, дарэчы, вельмі добра і цікава скарыстацца. Але вяртаючыся ў пытанне брэнду, мне спадабалася, як, боже, не памятаю, можа это быў Міхась Ільін, а можа і не ён. Не буду дакладна казаць. Але ў адным са стэндапаў сказалі: але ж беларусы ніколі нікаму не зрабілі крыўды. Ведаеш, як крытыкуюць розныя іншыя нацыянальнасці або групы, то пра беларусаў, здаецца, мала хто нешта дрэннае, пра беларусаў выехаўшых нешта дрэннае кажа. І гэта такі момант для брэнду, над якім можна працаваць. Ну так, ведаеш, это мне натхніла, ёсць такая, ну, паліталагіня, даследчыца Юргенсен. Ну, цяпер я по прозвішча, я так разумею, Юргенсен, яна жыве ў Бельгіі, нарадзілася ў Цюмені, там нібыта вот расіянка, усе справы, але яна займаецца беларускай тэматыкай, беларускімі ўсімі падзеямі, вывучэннем, даследаваннем, ўсё астатняе. І вот мы буквально пару месяцаў таму чарговы раз бачыліся з ёй у Брусэлі, і зашла размова, яна мне кажа, што я адчуваю сябе бліжэй да беларусаў, чым да расіян, да рускіх і ўсё такое. Вот чаму чалавека, які хварэе беларускасцю за Беларусь, как бы не прыняць, сказаць: а ты наша. Все, дерзай, это ж твой вось контакт бліжэйшы, давай. Не, ну я ж не тое, что вот конкретно я, конкретно там гэты чалавек даследчык, а ввогуле такі падыход, наколькі ён... Чаму не? Ну, зноў жа, чаму не? Давайте это супрацоўнічаць, давайте размаўляць, камунікаваць. Класна. То бок, ну, мір, дружба, жвачка. Гэта гучыць утапічна, але гэта можа быць нейкай падставай да таго, каб наладжваць стасункі, супрацоўнічаць. Класна. І гэта можа, зноў жа, гэта людзі, якія могуць вельмі шмат чаго прынесці, той бок маральных такіх каштоўнасцяў, поглядаў або такіх канцэпцыяў, да? То бок гэта, калі мы зноў жа кажам пра тое, што беларуская нацыя, яна там фарміруецца, а не ўжо сфарміраваная, то гэта салідная падстава ад іншых людзей, каб чэрпаць іх досвед або іхную перспектыву. Да? Тое, што а у нас было так, а мы будавалі так, а у нас былі такія праблемы, гэтак далей. І канешне, каб сабе не супярэчаць, таму што я казаў раней, у кожнай краіне гэта будуецца па-свойму. У кожнай краіны ёсць свае там погляды, праблемы, унутраныя канфлікты і гэтак далей. Але чаму б нам не звярнуць увагу на іншых у гэтым плане? Ой, давай трошку іншага яшчэ ракурса возьмем, ўсё ж такі па нацыянальнай бяспецы эксперт, і тут вот возьмем такую тэму, наколькі ўсё ж такі беларусам з пункту гледжання вось гэта бяспекі, выжывання, чым яны беларусы ўсе гэтыя вякі і стагоддзі займаліся, гэтае вызначэнне, там канчатковае збудаванне нацыі, фармаванне нацыянальнай свядомасці, прызнанне нацыянальнай ідэнтычнасці, яно как бы адпавядае запыту вось гэтага этнаса. Ці можа быць это, ну, не наш шлях. Вот такія мы, тутэйшы, ты хто тутэйшы?
Да ты ж беларус, які беларус, ну ты что, кінча ты. Вот таким тутэйшызмам можна займацца тады, калі рэгіён у адносным такім спакоі. Калі там нармальна, там самая вялікая праблема, калі там не ведаю, нехта забыўся і нелегальна нешта правёз праз мяжу, і вы там пасварыліся на ўзроўні МЗС-аў розных краінаў пра гэта. Вот у такія часы можна займацца тым, што ну добра, там хата з краю, я тут пасяджу нармальна і ўсё. Але калі зараз мова ідзе пра такі рускі рэваншызм у свеце, это вельмі вялікая пагроза. І мяне вельмі моцна зацікавіў, я за гэтым вельмі моцна назіраў, ды нават сябры смяяліся, што это такі новы ўздым беларускага нацыяналізму. Калі пачала пашырацца інфармацыя пра тое, што зараз расіяне пераедуць у Беларусь, а беларусы ідзіце на другую платформу. Вот. І это вельмі, разумееш, такое цікавае, бо прыйшло адтуль, адкуль не чакалі. Чамусьці, ну, не чамусьці, а па відавочных прычынах і па тым, што адбываецца, было прынята і вырашана ў свеце, як то кажуць, мы беларусы з братнюю Русю. Вот і ўсё атлічна, ўсё класна, там разам і навсегда. А тут атрымоўваецца зусім іншая сітуацыя, што як толькі гэтыя браты вырашылі прыехаць у госці, то ім кажуць, вы тут не надо нам ваши відео пра журавіны в шоколадзе. Не, зусім не той. І гэта такая незадаволенасць у беларусаў паднялася пра гэта, што это зусім іншае, і расіяне зусім іншыя, не такія, як чамусьці распавядалі. Некаторыя сутыкнуліся з гэтым рускім вось такім падыходам, да? Непрыемным для беларусаў, і беларусы адчулі сябе ў такой дыскамфортнай пазіцыі. І ў тиктоку было шмат, і ў інстаграме было шмат, у навінах асабліва не пісалі пра это, але здымалі такія відосікі пра тое, ой, там нарэшце прайшлі там гэтыя выходныя вялікія, там ці травеньскія, і ўжо можна не бачыць і не чуць гэтых вось, з яўным намёкам на канкрэтных людзей. І гэтага абсалютна ніхто не чакаў. І гэта рэакцыя на тое, на такі рускі такі шавінізм, падход, на рускі рэваншызм, перападзел карты свету, перападзел рэгіёнаў уплывання беспасярэдняга. Я быў вельмі здзіўлены, калі это пабачу. Я быў здзіўлены ўвогуле наяўнасці рэакцыі на гэта. Але тым не менш, і гэта вельмі цікавая адзнака, што з гэтым, не з гэтым кейсам, але ўвогуле ў пытанні гэтай нацыянальнай ідэі, нацыянальнасці беларускай можна насамрэч працаваць. І вяртаючыся да пачатку адказу, над гэтым менавіта трэба працаваць у гэтыя часы, бо яно можа абернуцца вельмі страшным і вельмі негатыўным. Напэўна, калі будзе ісці гаворка пра вялікія пытанні па Беларусі, назовем гэта так, то прыйдзецца ўзгадваць за гісторыю, за беларускую мову, за беларускую культуру і гэтак далей. Ну, за беларускую мову, можа, узгадаюць, таму што часто мы чуем такое: ой, вы так красиво говорите по-беларускі, я бы тоже хотел, но вот не умею, навучацца, узгадаюць. Усе чулі, бачылі, чыталі, гэта ўсё нормально. Але калі глядзець ўсё ж таки, наколькі гэтае адстаяць сваё, яно ёсць у беларусаў, наколькі здольныя беларусы да таго, каб сапраўды ўстаць і сказаць: не, гэта наша. Гісторыя перамог. Дзе яна? І за гэта я хвалююся. Менавіта за рашэнне, за здольнасць устаць і сказаць: не, гэта маё. Скажем так,
я мару сабраць паехаць па сваіх сябрах і пазбіраць анекдотаў і выдаць кніжку з анекдотамі па розных раздзелах там палітычныя, непалітычныя і так далей. І ведаеш, чамусьці амаль што з кім заўгодна я не паразмаўляю, у кожнага з маіх сяброў з розных краінаў знойдзецца анекдот пра беларуса. І чамусьці ў гэтых анекдотах беларус выглядае такім типа, ну, сначала душила, потом привык. І менавіта з-за гэтага, ты разумееш, наколькі гэта вялікі стэрэатып, што ўжо ў розных краінах з'явіліся анекдоты пра это. Напэўна, ты сам вельмі шмат разоў чуў ад калег украінцаў пра тое, што ну што, і как там мирный протест? Получилось, зато не как в Украине. І гэтага канкрэтнага падыходу не такі, ну, добра, ну, ладно, хай так будзе. А менавіта адстаяць сваё, я лічу, беларусам не хапае. Але зноў жа, Ханна Аренд пісала пра тое, што калі даследавала таталітарныя і аўтарытарныя рэжымы, яна у сваёй кнізе напісала такі цікавы вынік, што краіны, у якіх забытая гэтая традыцыя незалежнасці, ну, дэмакратыі хаця б такой фасаднай або нейкай протадэмакратыі, пасля аўтарытарнага або таталітарнага рэжыму маюць даволі малы шанец вярнуцца ў там дэмакратыю або пабудаваць дэмакратыю, але маюць вялікі шанец вярнуцца ў таталітарызм, аўтарытарызм. І калі вярнуцца ў кантэкст савецкіх рэспублік, ну, краінам, якім амаль што адразу атрымалася нешта збудаваць такое не таталітарнае, не аўтарытарнае, ну, можна на пальцах пералічыць. А ў некаторых атрымалася нават не з першай спробы. А ў некаторых нават праз больш чым 20 год атрымалася толькі. Таму это вельмі доўгая і вельмі далёкая дарога да таго, каб пабудаваць вось беларусам нешта такое сваё, аднавіць сваё. Ведаеш, як тая фраза «убей раба», «убей в себе раба». Это тычыцца менавіта таго, бо змены трэба пачынаць з сябе. Са свайго падыходу, што я магу зрабіць, што я зрабіў, што я не зрабіў, чаму я гэта зрабіў або не зрабіў. І калі такое з'явіцца, то да, можна з гэтым ісці далей. І прыватна я ад сяброў не толькі украінцаў з розных краінаў чуў вельмі шмат пытанняў пра тое, чаму ўсё ж такі пратэст не меў такого падыходу, разумееш, як украінскі майдан 14 году. Чаму зброя пралетарыяту не была выкапана? Чаму не дайшло до такіх канфронтацый, як то скажем, модна кінетычных, да? А толькі аднабаковыя былі. Я вельмі часта на гэта даю такі адказ, што нават калі б да гэтага і дайшло, напэўна, у Крамлі ўжо былі планы адносна Украіны і ролі Беларусі ў гэтым. Шмат кропі. Ну, гэтая версія, да, яна вядомая, зразумелая, але атрымліваецца, што ну, беларускі шлях гэта сядзець і чакаць, пакуль ну, у кітайскім варыянце праплыве труп ворага, а ў нашым варыянце пакуль з неба не зваліцца ізноўку што-нибудь там, незалежнасць, там ці шанец чарговы, і беларусы яшчэ падумаюць, а трэба нам гэта незалежнасць ці не трэба, як падчас рэферэндуму ў свой час, трэба нам Савецкі Саюз пакідаць ці не? Ведаеш, як сказаў пэўны класік з украінскім прозвішчам, дарэчы, новая жизнь никогда не дается даром. І таму для того, каб гэта будаваць нешта новае, гэта
працэс. Это вельмі вялікая праца, это вельмі доўгая праца. І вельмі часта яна такая нягеглая, непрыгожая, але вельмі важная праца. І часам гэтую працу нават гісторыя судзіць, або ўзнікаюць нейкія нават канфлікты паміж краінамі на гэтым фоне. І сапраўды складаецца такое ўражанне, што для беларусаў самы правільны, на думку беларусаў, падыход гэта сядзець ля ракі і чакаць, пакуль праплывуць трупы. Але ж так седзячы і чакаючы можна самому памерці. Ну і хавацца ў бульбу тое, што такая падстава таксама не самы, на маю думку, класны варыянт. Але зноў жа, склалася такая сітуацыя у Беларусі і ў беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, што шмат хто задаецца пытаннем, а ці трэба яно нам неяк? А можа мы і так спраўляемся? А можа і так нармальна? А можа чарка-шкварка? Іншая марка, Volkswagen, Passat, Універсал і так далей. І на маю прыватную думку, яно даволі моцна карэлюецца з дабрабытам у краіне. Або ў супольнасці. Калі у супольнасці ў краіне ўсё дрэнна, да, з бытавымі пытаннямі, і не могуць забяспечыць сабе ні еды, ні вады, то да, пачынаюць пратэставаць, пачынаюць выходзіць на вуліцы, пачынаюць канфліктаваць. А калі падтрымліваецца пэўны ўзровень доступу да ежы, да валюты, да чаго заўгодна, то чалавек не думае пра тое, што трэба там ваяваць, а ён думае пра тое, як нам гэта сабраць паболей. Набыць бы даляры, прадаць бы рублі. І пра это чалавек думае. А калі ў чалавека становіцца, мы ўжо таксама гэта ўзгадвалі, становіцца сітуацыя матэрыяльная ўнутры сям'і нашмат лепей, то тады ўжо можна і падумаць як бы і за гісторыю, і за карані, і за культуру, і карціны пакупляць можна таксама. Але не падаецца, што мы трапляем у нейкае замкнёнае кола. Да, абсалютна згодны. Той бок, я выбачаю, што прервал на пытанне, але да, гэта замкнёнае кола. Той бок, сітуацыя зараз, я не маю адказу на пытанне, што трэба зрабіць, я это прызнаю, але відавочна не хапае нейкага вельмі моцнага штуршка. Або ён уже быў, вяртаемся на 6 год назад, і трэба чакаць наступны. Але яно не падымецца з пустаты. Вось і ўсё. І так, сапраўды замкнёнае кола. Ёсць нават спроба такой псіхалагічнага узяць дыстанцыю ад таго, што адбываецца і ўнутры краіны, і па-за яе межамі. Ось займацца сваімі справамі. Ведаеш, такая вывучаная беспомачнасць троху нават. І я не маю ніякага маральнага права, я лічу, што амаль ніхто не мае гэтага маральнага права казаць тое, што вось трэба рабіць. Не, зноў жа, як навуковец магу толькі канстатаваць тое, што адбываецца, або сваё такое бачанне. Замкнёнае кола, вельмі цяжка з яго выйсці, вельмі цяжка разарваць. Некаторыя кажуць пра тое, узгадваюць часы упадку Савецкага Саюза, што як бы быў саюз, разваліўся, ды і мала хто і шкадаваў, або там не было нейкіх такіх дрыганняў у бок таго, каб усё восстановіць, усё новенькае і так далей. Але разам з тым Лукашенко, калі выступаў для хіба што это быў телемост Мінск-Москва, ён казаў пра тое, што мы не можем по отдельности быть в этих социальных квартирах. Ён навязваў да таго, што трэба быць разам.
і са спадаром святой памяці Шушкевічам я калісьці размаўляў і спытаў яго, а ці СНД это такі працяг Савецкага Саюзу. Кажуць, ну да, бо мы б не выжылі б, не працавалі б, не змаглі б функцыянаваць нармальна, бо калі так была пабудаваная краіна, што, умоўна кажучы, ва Ўкраіне там цяжкая металургія, там вось Данецкі басейн і ўсё гэта далей, у Беларусі там свая прамысловасць, на захадзе Расіі там ужо зусім інша, і паасобку трэба было б вельмі доўга надбудоўваць гэтыя механізмы па новай, таму і стварылі СНД. Гэта са словаў Шушкевіча, я падкрэсліваю. Так было. Сітуацыя вельмі цяжкая. У дадзенай сітуацыі ці можна, шмат хто кажа, што мы будзем рыпацца? Вот это ўсе там нацыябудаўнічыя працэсы, вот это фармуючыя працэсы ва ўсёй Еўропе і ў нашых суседзяў, у каго ў канцы 18-го, у каго пачатку 19-го, у каго пачатку 20-го стагоддзя, але закончыліся. Мы тут засталіся адны, апошнія, не закончылася нічога, а можа яно і не трэба так. Вот там ужо пачынаюць расфармоўвацца нейкія працэсы нацыябудаўнічыя. Еўрасаюз той же самы возьмі. Можа, нам і не трэба спяшацца. Вот такі шлях беларусаў. Вот хітры. І з мовай, і з будаўніцтвам нацыянальным, і з усім астатнім. Ці ўсё ж такі не абысці яго? Я думаю, не атрымаецца абысці. Так і будзем целяпацца ў гэтым стане не тое, не сёе, а мы на шляху яшчэ невядома колькі. Глядзі, это ж вельмі камфортная пазіцыя, правда? Але калі так па-сапраўднаму мае быць усведамленне пагрозы, якая зараз стаіць, тая ж, як размаўлялі Расія і яе погляды, бо ў горшым выпадку гэта сапраўды пагражае такім упадкам, калі не знішчэннем. Вось я літаральна пару хвілін таму, як перад запісам скролю ў Facebook, і мне там было паказаны дакумент, што 2 гады таму Украіна прыняла Верхоўнай Радай гэтую дэкларацыю пра мовы, якія на мяжы знікання. Вось, і на першым месцы беларуская мова якраз, да. Але ж зноў жа беларуская мова, я магу тут вярнуцца, ведаеш, як гэта у свой час па прыкладзе зрабіў Пётр Парашенко. Ён паставіў такі лозунг «Армія, мова, вера». Яно дапамагло Украіне. Можа, не на тыя 100%, як гэта было закладзена, але армія, мова, вера, яно застаецца, яно як бы вось трымаецца гэтага ўсяго, да? І ведаеш, памятаеш тую акцыю «Адчуй смак беларускай мовы»? Або тое, як было з часоў пакойнага Макея. Выступ у вышыванцы на беларускай мове. І можа нават дайсці да таго, мы ўжо раней узгадвалі, якая пагроза ёсць ад Расіі, што рабіць спробы такога дзяржаўнай канцэпцыі прамоўшана беларускай мовы і гісторыі будзе з боку рэжыму Лукашэнкі. Чаму? Таму што это выгадна для того, каб абараніцца перад Расіяй. Я не кажу пра тое, што Лукашенко зараз будзе месіяй гэтай беларускай мовы і беларускай культуры. Не. Але тое, што ён можа рабіць на гэта стаўку, пра гэта не трэба губляць з фокусу. Для гэтага спачатку яму трэба вырасціць пакаленне тых людзей, для якіх незалежнасць, суверэнітэт і нацыянальныя каштоўнасці, ідэнтычнасць будуць каштоўнасцю, вывучаючы за анталогію. А пакуль што ён толькі выціскае гэтых людзей альбо прыціскае іх унутры. Канешне, ён выціскае, ён намагаецца вось гэта менавіта трымаць у такім дзяржаўнай
у дзяржаўным фокусе, у дзяржаўным кірунку, ні права, ні лева, ўсё, трымаемся толькі выключна так, і ў чырвона-зялёных колерах абавязкова, і ніяк інакш. Вельмі цікава яно ўсё выглядае, бо, ведаеш, з аднаго боку, ўсё ж такі у Мінску адбываюцца экскурсіі па-беларуску, гістарычныя экскурсіі, але гэта даволі цікава кантрастуе на фоне вось таго, што ў траўні, напрыклад, было тое, як па школах пралецелі вось гэтыя зелёныя мундзіры, девочки в кокошниках і мальчики в пілотках вот этих вот. Это мрак, і намаганні будаваць нейкі такі савецкі паттерн, але і скарыстацца гэтай беларускай мовай, каб такі, або беларускай культурай, каб як такі шчыт перад Расіяй, яно ўсё ж такі мною назіраецца, хаця я не магу казаць пра тое, што гэта нейкае там будаванне, гэта ўсё там супер класна, добра хоць так. Вось што можна сказаць, это маленькія пазітывы, але ні ў якім разе нельга ад гэтага адмаўляцца ад будавання сваёй ідэі унутры там у замежжы, дзе заўгодна пры розных сітуацыях. Ну і як таксама узгадвалі за красивы язык, добра сказаў спадар Олег Трусаў: трасянка, адметнасць беларускай мовы. Ну, а там ёсць яшчэ розныя жарты, лупі трасянкай, бо это здзек над рускай мовай. Добра. Завяршаючы такі кароткі бліц, усё ж такі атрымліваецца, на твой погляд, вярнуць сабе сваю Беларусь праз сілавы сцэнар, гэта не наш шлях. Калі? У які перыяд? Тады, зараз, у будучыні, вось у чым пытанне. Тады шансы былі, я мяркую, што ўсё ж такі амаль што да нуля. Ну, зноў жа, мы тут гуляемся ў такія спробы прадказання, альтэрнатыўныя канцэпцыі і гэтак далей. Зараз такой магчымасці няма. І пры тым усім раю звярнуць увагу на тую ж самую Расію, пра якую мы ўвесь час так трымаемся ў фокусе, у кантэксце. А ў будучыні я памятаю, як пару год таму сказаў, што шмат што залежыць ад канфігурацыі перамогі Украіны у вайне. Вось. І нейкага такога, скажем, падзення Кремля, што можа беспасярэдна паўплываць на Мінск, зараз не назіраецца. Мінск таксама не ў той пазіцыі, каб яно неяк пахіснулася ад такіх, ну, зноў жа, няма магчымасці на сілавы. І больш за тое, я не бачу гэтай магчымасці і не мяркую, што гэта было б правільна. Беларускае войска, ну, у ідэале дакладней, у нашай Беларусі, гэта беларускамоўнае войска? Хутчэй за ўсё беларускамоўнае. Так. Спачатку будзе цяжка, бо все-таки все учылись па савецкіх учэбніках, таму з гэтым будзе цяжка. Потым прыйдзе такая трасянка, потым прыйдзе беларускамоўная класіфікацыя ўсіх гэтых падраздзяленняў, роты, атряды і гэтак далей. І напэўна, калі вось у такой, як то кажуць, сферычны конь у вакууме, то ўсё ж таки так, гэта мела б быць беларускамоўнае войска. Ну і акрамя таго, выдатны прыклад Украіны пра тое, як пачалі карыстацца шыбалетамі рознымі ў вайсковых справах. Ну і можна было б такім скарыстацца, напрыклад, Шчучыншчына. Ну, класна. Гэта ж таксама вельмі добры спосаб кадзіроўкі рознай інфармацыі ад ворага. Беларусь нашай, тваёй мары, гэта дзяржава з якім палітычным рэжымам? Парламенцкая рэспубліка.
Так, перадусім парламент і, скажем так, мне падаецца, гэта даволі добрая схема. Акрамя таго, мне падаецца, у беларускім грамадстве ёсць вельмі вялікая траўма прэзідэнцтва. Это так вельмі коротко. Так, хіба што ўсё ж таки парламенцкая рэспубліка. Дэмакратычная, я выбачаюся, бо я тут даміну такую важную рэч. Ну, парламенская і аўтарытарная, ну, ці дыктатарская, парламенская, ну... Глядзі, можна стварыць любую. Назваць. Да. Добра, але да гэтай дэмакратычная, там, скажем, парламенская рэспубліка, да яе, і потым з ёй да нейкіх дазор мы ідзем з якой нацыянальнай ідэі? Добра, тады, ладно, пакінем той этап, бо ты ўжо сказаў, што яна, в прынцыпе, нацыянальная ідэя мусіць адпавядаць пэўным рэчаіснасці, у якой пэўным гістарычным перыядам. Ну, вот, сённяшні. Сённяшняя. Я мяркую, што гэтая ідэя павінна быць у будаванні грамадства так і прамоўшана у грамадстве стварэння таго компасу, пра які я казаў. Каб не было, ой, ну там неяк будзе, я тут пасіжу ціхенька. А каб людзі былі гатовыя рабіць, разумець, што яны робяць і навошта яны гэта робяць. Разумець, што, навошта і для чаго гэта робіцца і куды з гэтым далей ісці. Ну што ж, за разуменне, скажем так, тост фактычна атрымаўся, а не нацыянальная ідэя. Тым не менш, таксама добра, но калі нацыянальная ідэя гучыць як тост, гэта, ну, такая інклюзіўная нацыянальная ідэя. Як мінімум. Дзякуй вялікі. Алесь Казак з удзячнасцю за нашу размову, нашу сустрэчу і нацыянальную ідэю ад цябе. Гэта ад Еўрарады, ідэі X і мяне асабіста. Дзякуй вялікі. Ну што ж такі разумееце, прыйдзіце да разумення таго, што вы робіце, навошта, дзеля чаго і куды вы з гэтым дойдзеце. І тады, можа, нешта атрымаецца. Па інклюзіўнаму так вось. Дзякуй вялікі яшчэ раз усім. Жыве Беларусь. Жыве вечна.